Вітаю, дорогі сябри! У сьогоднішнім випуску ми з вами завершаємо тему запозичення у старобеларускай мове і скажемо некалькі словаў пра паланізмы. Мяркую, усім вам вядома, што ўзаемадзеянне старабеларускай і старапольскай моваў заўсёды было досыць цесным і шчыльным праз суседства дзяржаваў, і інтэнсіўнасць гэтага ўзаемадзеяння павышалася пасля заключэння афіцыйных саюзаў паміж Вялікім княствам літоўскім і каралевствам польскім. Гэта, як вы памятаеце, Крэўская унія 1385 году і Люблінская унія 1569 году. І цяпер я прапаную нам акрэсліць з вами паланізмы ў старабеларускай мове па стагоддзях. У 15 стагоддзі у старабеларускіх помніках адзначаюцца наступныя лексімы: вінніца, вінаград, володар, уладар, дзедзіч, спадчыннік, еднасць, злота, моц, кроль, тлушча, чаловек, прылбіца, шлем, палац, пан, велебны, шаноўны, акрутны, жорсткі, шахмоцны, усімагутны. У 16 стагоддзі у помніках адзначаюцца наступныя паланізмы: адамашак, шаўковая тканіна з Дамаска, армата, зерцала, карта з паперы, рог, цынамон, карыца, мыслівец, паляўнічы, воннасць, духмянасць, маетнасць, маёмасць і іншае. У 17 стагоддзі пасля ўжо Люблінскай уніі наступныя сустракаюцца паланізмы: бранец, палонны, владза, улада, зброй, крыніца, годы, банкет, нэндза, нястача, паздзернік, кастрычнік, пасілак, падмога, блакітны, стеклый, зухваты, зупелны, опцый, пенкны, владаці, благаці, бардза, тэрас, тэш таксама, так? І шмат якіх іншых. Наступная інфармацыя, якую там, я мяркую, будзе цікава асабліва лінгвістам, паколькі зараз я пералічу тыя словаўтваральныя паказнікі, так, скажем, прыкметы паланізмаў у старабеларускай і, уласна, у сучаснай беларускай мове. Гэта канцавыя спалучэнні ца, злочынца, творца, канцавыя спалучэнні ско, багніска, агніска, азіріска, пабоіска, назвіска, канцавыя спалучэнні ішча, ігрішча, становішча, азірішча, канцавыя спалучэнні ізна, пуставізна, суфікс чік, вавілончык, егіпчык, македончык, суфікс колвек, адкуль колвек, што колвек, адсутнасць апентычнага «эл», так? Ступенні, аб'явенне, мовенны, паставенны. Так? Цікава адзначыць, што, уласна, польская мова і выцесніла старабеларускую мову у другой палове 17 стагоддзя з афіцыйнага пісьмовага ўжытку. Аднак, вось, уласна, беларуская мова працягвала развівацца у вуснай форме, і польская мова, вядома, на яе вельмі моцна ўплывала, і гэта не магло не адбіцца на сучаснай беларускай мове. Спадзяюся, вам было цікава, сябры. Калі ласка, не забывайце падпісвацца на наш канал, і пабачымся з вами ў наступных відэа.